У мінулым годзе на прадпрыемствах і арганізацыях горада практычна ў 2 разы павялічылася колькасць выпадкаў вытворчага траўматызму. 4 чалавекі загінулі на працоўных месцах, 22 атрымалі раненні рознай ступені цяжкасці. У сувязі з гэтым пракуратурай горада, суб'ектам гаспадарання розных форм уласнасці і кантрольным органам, якія непасрэдна адказваюць за бяспеку працы, надаецца пільная увага. У ходзе праверак высветлілася, што многія прафілактычныя работы праводзіліся фармальна, толькі на паперы, а вынікі быццам бы проведенных мерапрыемстваў уключаліся ў спецыяльную базу данных. Государственным инспектором Брестского областного управления Департамента государственной инспекции труда в соответствии с указом 510 президента Республики Беларусь о совершенствовании контрольно-надзорной деятельности в Республике Беларусь субъектам хозяйствования были выданы предписания о проведении внеплановых проверок. Но фактически данные предписания им вручены не были. Выезды, выходы по месту нахождения юридического лица не осуществлялись, проверки фактически не проводились. Данные действия квалифицируются как уголовно наказуемое деяние частью 2 статьи 424 Уголовного кодекса Республики Беларусь.